Заканчивалось 16-е стагоддзе. Европейские календары отличивали его опошние годы. Стагоддзе Франциска Скорины, Миколы Гусовского, Константина Острожского и Миколая Радзівіла Чорного, Боны Сфорца и Стефана Баторія. Стагоддзе, что дало нашим продкам и новую державу, и новую веру. И оно заканчивалось, але не одыходило в небыт. Бо завжди есть той, кто порупится про историю родной земли, про память своих нащадков. Будучи историк, поэт и письменник Матей Страйковский народился в 1547 году у польской Мазовии, у семьи збяднелого шляхтича. Тому здольный юнак спостигал науку не у лепших университетах Европы, а только у мясцовой парафіяльной школе. Зрешты, будучи не покаже, что при празе ведал и сама адукация может быть не горшая за падуанский диплом. Великое князство Литовское Матей Страйковский упершиню трапляя, коли ему сполнилось 16. Юнак поступая на войсковую службу, где проведет долгие 10 годов. С часом основным занятком Страйковского становится выведка на корысть Великого князства Литовского. С этой мэтой он наведая и Московщину, и Инфлянты, а позднее и Османскую Туреччину. Про гэты период життя Страйковского нам вядома не шмат. Однак видовочно одно. Прагны до творчести розум молодого человека не мог задоволиться стиплыми забавами жаўнера. Под ягонага пера выходят две поэмы. Першая «Ганец цноты» была выдадена у Кракове у 1574 годе и присвячалася володарам Польши и Великого князства Литовского. Наступная «Про початки и справы рыцарского славного народа Литовского» была створена в 1577 годе и засталася только в рукописи. Оповедала про ранейшие подеи в нашем господарстве и основывалась на ведомой хронице Быховца. Его перу належит поэма «Битва на Уле», присвеченная разгрому московского войска у 1564 годе. Дякуючи этой поэме, мы можем удакладнить некоторые звязанные с этим войсковым триумфом нашей зброи околичности. Эта поэма удакладняя таки ведомый сюжет про смерть московского воеводы Петра Шуйского от руки простого белорусского селянина. Все это так, менавіта простый селянин, литвин, с вёскі Іванск, позбавил життя московского воеводу, правадара захопников, але гэты селянин потом был покараный гетманом Радзівілом за то, что он обрабовал забитого. Вот такая деталь, якую мы маем, дякуючи Матею Страйковскому. У 1578 годе у Кракове под прозвищем Александра Гванини вышла праца на латинской мове «Описание европейской сарматы». Матей Страйковский одразу же обвиноватил своего колишнего командира, что той присвоил рукопись и опубликовал его под своим прозвищем. «Описание европейской сарматы» складается с 200 листов и богато проиллюстрованное. Книга змещая историю и географию Польши, Великого князства Литовского, а так само инфлянтов, Руси да Московии. Заканчивается праца описанием похования Жигемонта Августа 1574 года.
Дарэчы, вельмі цікавая справа з абвінавачваннем з боку Стрыйкоўскага свайго камандзіра Александра Ваніні ў прысваенні яго працы. Ну, трэба сказаць, што пасля аналізу сучасных гісторыкаў гэта абвінавачванне не падтрыманае, не знайшло пацвярджэння, таму што сапраўды ў працы Ваніні шмат выпісак з працы Стрыйкоўскага, шмат цытатаў, шмат матэрыялаў з працы Стрыйкоўскага, але ў тыя часы гэта было нормай. Перапісваліся адзін у аднаго, але ў Ваніні ёсць шмат і новых уласных матэрыялаў, так што гэта справа рассуджаная нашчадкамі на карысць Ваніні. Адна з вельмі істотных вартасцяў хронікі Ваніні ў тым, што яна багата ілюстравана высакаякаснымі гравюрамі. Я памятаю, што проста з хваляваннем гартаў гэтую кнігу, яе кракаўскае выданне 1581 года ў Лондонскай беларускай бібліятэцы імя Скарыны. Дарэчы, менавіта ілюстрацыі, дарэчы, менавіта выявы нашых вялікіх князёў з хронікі еўрапейскай сарматы цяпер шырока друкуюцца ў гістарычнай літаратуры, у школьных падручніках нават. Але найбольш вядомай стала хроніка польская, літоўская, жамойская і ўсёй Русі, выдадзеная ў 1582 годзе. Гэта была сапраўдная праца жыцця Мацея Стрыйкоўскага, што абагульняла ўсе ягоныя гістарычныя напрацоўкі. Мацей Стрыйкоўскі абапіраўся не толькі на ранейшыя летапісы, як вядомыя сучасным даследчыкам, так і тыя, што не дайшлі да нас, але выкарыстоўваў шмат рукапісаў і дакументальных матэрыялаў з бібліятэк сваіх апекуноў, магнацкіх радоў Хаткевічаў і Алелікавічаў. Хроніка польская, літоўская, жамойцкая і ўсёй Русі стала першай працай па гісторыі нашага гаспадарства, што выйшла ў друкаваным выглядзе. Ён спрабаваў зраўнаць, сумясціць два важныя міты сярэднявечнай Польшы, сярэднявечнай Літвы, міф сарматскі па паходжанні шляхты ад сарматаў і міф рымскі пра тое, што нашчадкі літувіскай, жмуцкай шляхты прыбылі з Рыму. Ён гэта апісаў так, што калі група шляхты прыехала у Літву з Рыму, яна сустрэлася там з сарматскім насельніцтвам і была гэтым насельніцтвам асіміляваная. То есть два важнейшых ідэалагічных міфа шляхты Рэчы Паспалітай былі спалучаныя. Прадаўжальнік справы старажытных летапісцаў, ён стаў першым гістарыёграфам Вялікага княства Літоўскага. На жаль, пан Бог не даў яму здароўя, такога ж моцнага, як і ягоны розум. Паляк па паходжанні, але сэрцам ліцвін, Мацей Стрыйкоўскі згас, маючы толькі 43 гады. Шмат часу яго не лічылі сур'ёзным аўтарам. І толькі пасля карпатлівай працы, ацэначнай працы сучасных гісторыкаў, творы Стрыйкоўскага былі прызнаныя важнымі гістарычнымі крыніцамі. І гэта сапраўдны хроніст, які карыстаецца папулярнасцю і сёння, якога і сёння сучасныя гісторыкі пастаянна цытуюць і на якога спасылаюцца. А неўзабаве скончылася і гісторыя 16-га стагоддзя. Наперадзе наша гаспадарства чакаў новы час, і значыць, і новае выпрабаванне, і новыя героі. Але якім яно стане для нас новае 17-е стагоддзя?